Неверагодна сумная навіна. Раптам на 64-м годзе жыцця памёр выдатны гомельскі сацыёлаг, грамадскі дзеяч і выкладчык Михаил Яковлевич Цішкевич. Ён займаў пасаду загадчыка кафедры паліталогіі і сацыялогіі ГДУ імя Францыска Скарыны, кандыдат сацыялагічных навук, дацэнт. Михаіла Цішкевіча высока шанавалі як у акадэмічным асяроддзі, так і ў медыа, як выдатнага эксперта ў сацыялогіі кіравання і масавых камунікацый. Ён быў патрыётам Беларусі, пастаянным спікерам дыялогавых пляцовак і тэлевізійных праектаў. На працягу 3 гадоў з'яўляўся пастаянным сувядучым праграмы тэлерадыёкампаніі «Гомель. Наш час». Пры гэтым не проста валодаў глыбокімі ведамі і грамадзянскай пазіцыяй, а заўсёды уважліва і з павагай ставіўся да людзей. Яго заўчасны і нечаканы сыход жыцця — неверагодная страта для калег, студэнтаў і ўсіх, хто яго ведаў. Калектыў тэлерадыёкампаніі «Гомель» выказвае спачуванне родным і блізкім Михаила Яковлевича.